Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем наш сённяшні эфірны марафон. Госцем нашай сённяшняй чарговай праграмы будзе адмысловы госцік. Гэта, ну, па-першае, старшы навуковы супрацоўнік універсітэта Вітаўтаса Магнуса, ну і што самае галоўнае, дырэктар Інстытута палітычных даследаванняў «Палітычная сфера» Андрей Казакевич. Добрый день, спадар Андрей. Добрый день. Рады, што далучыліся да нас, што атрымалася вас выцепіць у наш эфір. І, безумоўна, самае галоўнае, што хацелася б зараз з вами абмеркаваць, гэта сённяшняя чарговая, ужо калі не памыляюся, пятая па ліку сустрэча з пачатку года Лукашэнкі і Пуціна. Да гэтага часу не зразумела, ну, дакладна не прапісана, не агучана, што ж яны там будуць абмяркоўваць, узгадняць, падпісваць. Вот па пунктам няма такога раскладу. Гэта звычайная сітуацыя? Ну так, мы ўсе ж ведаем, што гэтыя перамовы нават да пачатку палітычнага крызісу мелі такі закрыты характар. Толькі па нейкім фрагментам можна было ўзнавіць, што там было, но адпаведна некаторыя фрагменты абсалютна заставаліся па-за межамі дасягальнасці, так, для звычайных людзей. Вось для тых, хто проста спрабуе зразумець, што там адбываецца пад крыніцах. Таму гэта ўжо такая добрая традыцыя, я б сказаў, недзе з 18-го года, лічыць, што грамадству гэта все не патрэбна, і можна проста как бы засекреціць нейкія працэсы, якія, у тым ліку і па заявам самых афіцыйных асобаў, можа быць мець вызначальнае значэнне для краіны. Ну, сапраўды, што гэты народзец, халопы, ну, тут у залежнасці ад менталітэта і геаграфіі рознае слова можна ўжыць, можа вырашыць у гэтых складаных пытаннях і чаму яно павінна яго цікавіць. Відаць, такі падыход. Але як вам падаецца, нягледзячы на тое, што незразумела, ну, да прыкладу, вось што беларусаў больш за ўсё хвалюе, гэтае падпісанне, непадпісанне так званых, ну, раней іх называлі дарожныя мапы, зараз іх так ласкава, лагодна называюць саюзнымі дамовамі. Ці будуць яны падпісвацца, да, праграмамі, дакладней, ці будуць яны падпісвацца, ці не будуць. Так вось, як думаеце, ўсё ж такі да іх гэтым разам дойдзе, ці Лукашэнку ізноўку атрымаецца ў яго неяк увільнуць ад гэтага пытання? Ой, ну не хацелася б гадаць, да, тому што это все залежыць ад нейкіх такіх от фактараў, напэўна, ну, як бы вот, ну, ад нейкіх дэталяў, да, вот, скажем, вот, падчас гэтых перамоў ці будзе кансэнсус па ключавым пытанню, звязаным там з энерганосбытамі, ці там, скажем, з палітычнай рэформай Беларусі, ці там з знешняй палітыкай краіны. І, ну, можа адбыцца, можа не адбыцца. І мне падаецца, што вялікай неабходнасці спяшацца у абодвух бакоў няма. У Расіі вельмі моцныя пазіцыі, можна паступова так даціскаць свайго суперніка, ну, нават не проста даціскаць, можа быць, нават і ідучы на кампраміс у асобных сферах. І, ну, няма адчування, што будуць спяшацца. Па-першае, па-другое, мне падаецца, да, што усе разумеюць, што рэакцыя грамадства можа быць вельмі неадназначнай, нават негатыўнай. Таму вся гэта інтэграцыя, хутчэй за ўсё, будзе мець такі, ну, як бы павольны характар, паўзучы, так бы мовіць. Будзе адбывацца паступова, будуць прымацца нейкія рашэнні ў асобных сферах, ну, там, скажем, вот там па нейкім стандартам гандлю, там, ці па супрацоўніцтву там падатковай сферы, але без прыняцця такіх хуткіх рашэнняў, расцягваючых эту праграму там на 2-3 гады. Ну і праз такія механізмы Расія будзе просто паступова яшчэ больш узмацняць свой уплыў у Беларусі, свой кантроль над эканомікай, знешняй палітыкай,
пытаннямі бяспекі, ну тымі кірункамі, якія з'яўляюцца найбольш стратэгічна важнымі для сучаснага Крамля. Таму я думаю, і зараз і ў будучыні, напэўна, все-таки не варта чакаць нейкага такога аднамомантнага падпісання пампезнага. Былі спробы гэта ўжо зрабіць напрыканцы 2019 года. Я думаю, што урокі ўсе з гэтага нейкія ўзялі, першы, другі бок. І хутчэй такая будзе паступовая. Да? Я нават не здзіўлюся, што у нейкай ступені гэтыя праграмы ўжо як бы выконваюцца асобнымі ведомствамі в межах сваёй міжведомственнай працы, а потым гэта будзе аб'яўлена як частка нейкай такой карты, да? Ну, ж лакальнай, да? Вось. Но пры гэтым я не думаю, што будуць закранаюцца пытанні ўласна беларускага суверэнітэту, то есть такого палітыка правового статусу нашай краіны. Хутчэй за ўсё не. Давайте до гэтага пытання яшчэ вернемся. Зараз вось я з вашага адказу выхаплю один момант. Вы сказали, спяшацца патрэбы няма, будуць паступова. Ну, беларускаму боку можа быць сапраўды спяшацца і няма патрэбы. Асабліва калі там казаць пра пэўныя там две гэтыя праграмы, там той же самы уніфікацыя падатковага кодексу, вельмі, наколькі я разумею, не хочацца гэтага Мінску. Але Расіі, я так разумею, што вы не згодны з тымі экспертамі, якія кажуць, што зараз Пуціну напярэдадні выбараў у Дзяржаўную Думу вельмі важна было падтрымаць вось такую знешнепалітычную, там ці як яе назваць, перамогу, сказаць: вось мы падпісалі, тут ужо ўсё, беларусы ідуць, збліжаюцца з Расіяй, тут фактычна і паглыбленне, ну, каб падняць рэйтынгі адзінай Расіі, наколькі я разумею, зараз яны не вельмі ў добрым стане. Ну, я думаю, што прыхожую карцінку можна стварыць і без рэальнага падпісання нейкіх дамоваў. І паступова ператварыць гэта на такую гуляючы козыр, тым ліку унутрапалітычны. Можна просто объявить, что вот адбылося нешта такое важное, вот там, скажем, пару документов было подписано, до выборов засталося зусім мало, ніхто там будзе сур'ёзна в этом не разбирацца, но але там разыдзецца по расійскіх медыа і будзе згуляе, да, вот сваю, ну, згуляе свою такую позитивную роль там, да, там для прыхільнікаў Пуціна. Менавіта праціскаць, тым больш, ну, продавліваючы праз беларускі бок нейкія сур'ёзныя рашэнні, вот, ну, няма для гэтага реально таких палітычных падстаў. Ну, я маю на ўвазе палітычную кампанію. Таму не, я хутчэй не згодны з гэтым. Кроме таго, што для прыняцця такіх лёсавызначальных рашэнняў сапраўды існуе вялікая колькасць абмежаванняў і знешнепалітычных, і ўнутрыпалітычных, звязаных з тым, што насельніцтва Беларусі, в прынцыпе, ну, не вельмі прыхільна ставіцца да гэтых тэмаў. І тое, што яны, в прынцыпе, негалосна абмяркоўваюцца, што таксама будзе праблемаю для того, каб гэта было прынята як легітымнае рашэнне. Ёсць праблема легітымнасці Лукашенка і на знешняй арэне, і ўнутры Беларусі. Ну і па такім фоне прымаюцца нейкія рашэнні, якія, вот, ну, не будуць абсолютно вывереныя ў спакойнай нейкай такой абстаноўкі. Мне падаецца, гэта все-таки не тая гульня, якую гуляе Кремль. Але ось вы пачалі з такой фразы, што тое, што падумае, як паставіцца і ўвогуле меркаванне грамадства, што беларускага, што расійскага, гэтых вось людзей, якія лічаць сябе лідарамі краін, асабліва не цікавіць. І ў дадзеным выпадку, што Крэмль будзе асабліва цікавіць, якая тут рэакцыя беларусаў, ну, не згодныя вот гэты беларускі народец. Да плеваць, вот, господі, мы тут прынялі рашэнне такое ў сябе ў Крамлі і будзем рабіць тое, што мы вырашылі. Па-першае, па-другое, вось вы правильно сказалі пра азначылі нелегітымнасць Лукашэнкі. І ў той жа час кажаце, што Крэмль, можа быць, расцягваць гэтае выкананне, падпісанне там ці яшчэ што на 2-3 гады.
Ці вось у выпадку з Лукашэнкам так далёка расцягваць нейкія планы мае сэнс? Усё ж такі аналітыкі там недрэнныя ў Маскве працуюць. Мгм. Ну, з другого питання почну. Да, менавіта, што там аналітыкі працуюць не кепскія, яны разумеюць, што трэба завязваць всю гэту інтэграцыю як намага больш нізкі ўзровень. Да? То есть, скажем, прымаць рашэнне па межах нейкага ведомства, ну, скажем, там транспарту, там, да, ці там прамысловасці. Прапрацаваць, замацаваць гэтае прыняццё, напрыклад, там на Беларусі расійскіх стандартаў, расійскіх правілаў. Адкатаць гэта будзе складана ў любым выпадку. Будзе Лукашенко ці не будзе Лукашенко. Нават уявім сабе, што нешта зменіцца, не зменіцца ўлада, а гэтыя праграмы будуць далей як бы выконвацца, да? Тому што такая логіка, тому што, скажем, можа быць, уже законодаўства будзе пад гэта адаптавана, вылучаны сродкі. І гэта машыну, будзе машына, якая будзе вельмі складана спыніць. Да? І гэта якраз такі больш адпавядае гэтай стратэгіі адвязвацца канкрэтна ад самого Лукашенко і прыводзіць залежнасць Беларусі ў больш такі складаны фармат, звязаны менавіта з асобнымі галінамі, з асобнымі правіламі, стандартамі, умовамі. Ну, тогда тут все, да, што рэгулюе адносіны той ці іншай сферы, і гэта больш надзейны фармат кантролю. Что тычыцца народца і гэтак далей, ну, конечно, хацелася б не зважаць на гэту увагу, но досвед украінскай, расійскай знешняй палітыкі, он паказвае, што все-таки лепш гэта рабіць. Да? Вот, скажем, вот Украіне таксама лічылі, што такое там народ. Ну, дамовіліся з Януковичем, і не праблема. У выпадку з Грузіяй той самае так лічылі. Той самае зараз шмат кажуць там пра балтыйскія краіны. Але ў выніку все равно все упираецца тое, што праігнараваць будзе складана. Да? Таму што, скажем, адна справа, калі ты інтэгруеш Крым, дзе все людзі просто радыя таму, каб стаць часткай Расіі, а іншая, дзе гэта будзе нелаяльнае насельніцтва. Да? Лаяльнасць трэба будзе набываць. Так як набываецца на Кавказе, напрыклад. Да? Трэба будзе ісці на нейкія новыя саступкі. Причым, ну, гэта насельніцтва, якое не хоча жыць там так, як там у расійскай глыбінкі. Гэта зусім іншыя стандарты. І як толькі что-то пойдзе не так, як толькі будзе просто адчуванне, што не хапае ресурсаў, все это будзе пералівацца ў антырасійскія настроі і з далейшым магчымай такой вот, мобілізацыі людзей. Ну, конечно, з гэтым все можна змагацца сілавымі метадамі, там, ці яшчэ якімі-небудзь маніпуляцыямі, але все гэта будзе патрабаваць дадатковыя ресурсы, дадатковыя выдаткі. Да? І, в прынцыпе, ну, гэта праблема. Да? То есть хацелася б, напэўна, не заўважаць народ, але ў выніку не атрымаецца. Я ўжо не кажу пра тое, што сур'ёзная інтэграцыя, звязаная, скажем так, са згубай суверэнітэта, будзе патрабаваць змен на беларускую канстытуцыю. Гэта можна зрабіць толькі праз рэферэндум, то есть мы зноў жа выходзім на той, што нешта з народам все адно трэба будзе разам вырашаць, каб гэта замацаваць. Можна, конечно, абысці і заключыць абсолютно незаконную дамову, якая будзе супярэчыць беларускай канстытуцыі, але гэта мінна-запаловіна дзеяння для всей гэтай інтэграцыі. Таму гэта не такое простае пытанне. Слухайте, ну вот наконт Конституцыі, па-першае, здаецца ж, вот даўным-даўно мусілі беларускія ўлады, тады яшчэ ўлады, правесці рэферэндум, каб замацаваць адпаведныя змены. Вось хаця б з таго самага моманту, я ўжо нават не памятаю, колькі гадоў прайшло, калі быў скасаваны гаспадарчы суд. Суда нема. Да, суда нема, ў 13-м годзе скасавалі, адпаведныя змены мусілі праз рэферэндум унесці ў Канстытуцыю 7 гадоў. Ніхто нічога. Так это все правильно. Беларускія ўлады гэта не хвалюе. Я думаю, Лукашенко сам не разумее, что такое Конституция, ну, в сенсе таким докладным правовым сенсе. Да? То есть для яго правовыя нормы гэта там, ну, то, што не існуе. Есть ягоная воля, і там далей можна оформляць гэта як хочаш, хоць директивами, хоць Конституцией, хоць указами, там, да. Это, ну, просто назвы. Але гэта праблема для России, да? Потому что там люди ж думаюць не толькі, што зараз вот ёсць Лукашенко, да, і мы з ім дамовімся. Все ж зараз разумеюць, што трэба думаць, што пасля яго. І калі дапускае такія сур'ёзныя парушэнні прававыя пры заключэнні гэтых дамоў, гэта значыць проста закладаць міну запаволенага дзеяння.
То есть она может взорваться, может не взорваться. Але гэта сур'ёзныя і праблемы, да, это сур'ёзныя выклікі для гэтай мадэлі і сур'ёзныя выклікі для того, каб стварыць устойлівую эту мадэль інтэграцыі, устойлівую залежнасць Беларусі ад Расіі. І ў гэтай плане я думаю, што там людзі таксама гэта пралічваюць і разумеюць, што просто так вот ламаючы прававыя рамкі, лепш гэта не рабіць, калі асабліва можна прыдумаць нешта больш такое вот, мудрагелістае. Я пагаджуся з вами у тым, што і такія ускосныя сведчанні таму ёсць, што вырашылі хутчэй за ўсё не падпісваць нейкія такія спрэчныя дамоўленасці на вышэйшым узроўні з улікам нелегітымнасці Лукашэнкі, а дзесьці на ўзроўні ўрада, а можа быць нават і ніжэй, як вы правільна заўважылі, на ўзроўні міністэрстваў. У дадзеным выпадку, вось наколькі я ведаю, гэты вопыт з МВФ і выдаткоўваннем імі 950 мільёнаў беларускаму рэжыму з-за таго, што выдаткоўваў-то ён не рэжыму, а Нацбанку. А Нацбанка супраць, ён легітымны, там супраць яго ніякіх там санкцый усяго астатняга няма і гэтак далей. Вось той же самы штаб Ціханаўская распачаў кампанію пра тое, каб следам за Лукашэнкам Захад прызнаў нелегітымным урад, а магчыма і далей вось той же самы Нацбанкам не паўтарылася сітуацыя, як з МВФ-ам і гэтымі грашыма, а магчыма і нават асобныя вось міністэрствы, кіраўніцтва міністэрстваў, каб і падпісаныя на такім узроўні дамоўленасці не лічыліся у будучым легітымнымі і абавязковымі да выканання. Спрацуе, як думаеце? Гэта лагічны крок. Калі, в прынцыпе, казаць пра тую палітыку, якую праводзіць офіс Святланы Ціханаўскай, ці атрымаецца, хутчэй за ўсё, будзе часткова атрымаецца. То есть так, як атрымалася, в прынцыпе, с признанием и непризнанием Лукашенко, это все-таки частковое непризнание, да, есть элементы и признания, и де-факто, и нават де-юре, хотя в разных краинах подходы по-разному. З урадом, напевно, масштабы непризнания будут еще меньше, хотя, напевно, в этом кірунку можна працаваць, прынамсі, з асобнымі краінамі, з асобнымі інстытуцыямі. Ці прынесе гэта нейкую істотную карысць для того, каб, скажем, неяк паўплываць на сітуацыю ў Беларусі? Это, конечно, спрэчнае пытанне, асобнае пытанне, якое, напэўна, патрабавала такого больш дэталёвага разгляду. Вы сказалі пра тое, што вось гэтая таямнічасць таго, што абмяркоўваюць, гэта такая практыка вось нашых постсавецкіх краінаў, прынамсі Расіі і Беларусі, іх кіраўніцтва. Але Андрэй Паротнікаў... Я кажу, што это перш за ўсё нашего кіраўніцтва. Я нават лічу, што каб сучаснае расійскае кіраўніцтва дало вызначальныя для сваёй краіны перамовы, а яна б не рабіла іх таемнічымі, настолькі, як гэта робіць беларуская ўлада. І, магчыма, увогуле, закрыты характар гэтых перамоваў, гэта фармат, які выбраў сам Лукашенко, таму што ён па многім прычынам яму зручны. Ён уже прызвычаецца да таго, што яму не трэба нешта абмяркоўваць з грамадствам, не трэба ўцягваць там людзей или шырокі нават колы экспертаў прыняць рашэнняў, то я бы хутчэй все-таки завязывал не на постсоветскую традыцыю, хотя там з гэтым, конечно, есть праблемы, але хутчэй на стыль кіравання Александра Лукашенка. А такое постсавецкая традыцыя існуе сапраўды, пра якую учора мне в эфіры казаў Андрэй Паротнікаў, пра тое, што усе тут прызвычаіліся, можна што заўгодна падпісаць, але гэта не факт, што потым яно будзе выконвацца. І, маўляў, вось тут на этой постсавецкай прасторы гэта такія правілы гульні, з якімі ўсе згодныя. Не, конечно, не. Во-первых, что такое постсоветская простора? Да, то есть, что мы маем на увазе Украину, маем на увазе Грузию, да,
і по великому рахунку постсавецкі это таксама краіны Балтыі. Ну тады хутчэй это тычыцца вось эсэндоўскую прастору, скажем так. Ну, СНДовський простор. Ну, так само не так. Ну, конечно, есть домови, які підписуються і виконуються. Ну, скажімо, от Казахстан лічиться країною, яка виконує домовленості. І не підписує там невідомо що там, да? То же саме, я, наприклад, не ведаю ні одного прикладу там в дочині до Азербайджана, Узбекистана, да? Хоча я, знову ж, про всі країни не ведаю, але це так. Я думаю, то, про що казав Андрій, це просто феномен такой вот постсоветской интеграции, коли Россия, конечно, прежде всего Россия, починає просовувати некий проєкт інтеграції, які особливо так не цікаві усім, і вже розуміючи, да, що інституційно її не спрацює, тому що консенсусу немає поміж країнами, вони починають з гэтага робити хоча б піар-акцію. І тоді це запускається по-іншому, да, це показує, що от ми там створимо, наприклад, там ось гэты митний союз, це буде те саме, що ЄС, і там ми що от підпишемо, там, і так далі, і так далі. Хоча на самій справі сама риторика може вельми моцно бути з того, що реально підписується. Да, конечно, мы можем казать про то, что певні домови до гэтага часу не працуюць, но гэта хутчэй все-таки выключение. И ну, так не бывает, да, что ты вот постоянно нечто подписываешь, и это не мае наступства для глубоковых стосунков. И практика как раз-таки показывает, что ну, есть механизмы, які прымушаюць гэтыя дамоўленасці выполняць. Магчыма, адкладаючы, магчыма, часткова, і так далее. Тому гэта ну, абсолютно не воздух. Ну, але зноў жа, гэтыя дамовы, вот, конкретно іхнія буквы, что записано у них. Еще треба адрозніць ад того наративу, які може стварацца расійскімі медыямі, асабліва таких ну, прапагандысцкіх мэтах, в межах асобных там кампаній электоральных, ну там типа некім іншым прычынам. Ну і беларускімі медыямі таксама, асабліва дзяржаўнымі. Я памятаю, як гэта ўсё анансавалася, скажем, там в нулевых годах, там стварэння саюзнай дзяржавы, хотя там многие речи просто по-іншому выглядали в реальности, да? Ці там, скажем, вот у апошніх десятигоддзя гэта гісторыя з еўразійскай інтэграцыяй, зноў жа паглядзець на тое, што адбывалася ў рэальнасці, то есть які дамоў падпісваліся, які планы ставіліся, і то, як гэта преподносілася ў дзяржаўных сродках масавай інфармацыі, гэта ну вельмі розныя рэчы. Дарэчы, калі ўжо пра медыа пачалі казаць, я праглядзеў сёння расійскія рэсурсы, як яны што пішуць пра візіт Лукашэнкі ў Маскву, і першае, галоўнае, што яны выносяць на першую так паласу, скажем так, ці на што звяртаюць увагу, гэта, ну да, узгадваюцца там вот гэтыя саюзныя праграмы, там нешта там яшчэ, але перша, Лукашенко едзе прасіць 3 мільярда крэдыту у Масквы. Так вот, першае пытанне, як вы думаеце, ці не гэта тая сума, якую Лукашенко патрабуе, каб яму заплацілі, ну, не яму асабіста, хай там беларускі бюджэт, за падпісанне гэтых союзных программ. Да, ну давайте. Ну там разные лишь назывались, и 5 миллиардов, там, да, и 3,5. Ну, думаю, нет. Думаю, все значно будет складно. Да. Знову же, для Кремля важно выбудовать такую устойливую институциональную модель. И тут Кремль ну, выдатно разумеет, да, что з Лукашэнкай, калі дамаўляцца, ему нешта даваць, то трэба даваць пад вельмі істотныя гаранты. І лепш тады гэта просто расцягнуць на нейкія праграмы, каб змены адбываліся і часткова там, скажем, нешта Лукашенко атрымоўваў, да, каб ён ну, дэманстраваў нейкі рух у гэтым накірунку. У гэтай сувязі я не думаю, што вот ёсць нейкі адзіны кошт, які можна пакласці, да, і Лукашенко нешта там падпіша, таму што даверу да Лукашенка, я думаю, няма, нават у Кремлі. Все ведаюць і бачаць, што ён робіць на знешнепалітычнай арене, што ён робіць у внутрипалітычнай арене, што ён мяняе свае рашэнні на раз-два, да, што ён часто, в принципе, ну,
такое адчуванне, што не зусім адэкватна ацэньвае сітуацыю, і што ён увогуле прэзідэнт краіны, а не там, скажем, гуляе ў камп'ютарную гульню там, да. І ў такіх умовах я не думаю, што это будзе аднаразовая сделка. Зноў жа я вярнаюся да свайго тэзісу, як паўзучай такой інтэграцыі. Думаю, што гэта тая стратэгія, якую Кремль будзе прасоўваць. Таму нейкім адным трансфертам, адной нейкім такім вот рашэннем, нейкай адной пакупкай тут все не адбудзецца. Але ў любым выпадку ўзнікае пытанне, ўжо ж не адзін раз казалі пра тое, што Крэмль абраў у дачыненні да Беларусі іншую стратэгію, што няма такога, што вот папрасіў та самая Лукашенко, дасталі з кішэні, ну на табе вот грошай, добра, галоўнае адчапіся, пацалуеш яшчэ раз вось там што-небудзь і дзякуй Богу, што вот зараз лічаць у Маскве кожную капейку. Тым не менш, адзін крэдыт, другі крэдыт і гэтак далей, ўсё так за грашыма і за грашыма прыязджаюць, усё нешта выдаткоўваюць. Так вось, ці не стаміўся, ці не сведчанне гэта таго, што пакуль яшчэ не стаміўся канчаткова Крэмль фінансава падтрымліваць беларускі рэжым? Ну, не стаміўся, але ўжо не мае вялікага імпэту. Ну, згадаем, што з гэтых 1,5 мільярды, там больш за палову яны вярнуліся ў Расію за аплату энерганосбітаў, рэструктурызацыю доўга. То есть, в принципе, сама сума і для Беларусі нават не такая невырашальная, так? Але стратэгія расійская на постсавецкай прасторы па вялікаму рахунку ўвогуле. Расійская знешняя палітыка, это тычыцца не толькі Беларусі, пабудавана на тым, каб менш інвеставаць, да? То есть прыдумаць нейкія механізмы, які б дазвалялі кантраляваць краіну, але не інвестуючы ў яе вялікія фінансавыя сродкі, потому што все папярэднія дзесяцігоддзі расійскай палітыкі, ну, скажем, да украінскай, яны прадэманстравалі, што гэтыя інвестыцыі яны вельмі неэфектыўныя, да? Яны не гарантуюць нічога. Сёння ўрад нібыта прарасійскі, заўтра ён змяніўся, ці, скажем, нават той же самы ўрад можа мяняць арыентацыю, ну і так далей. То есть это грошы, в принципе, шмат у чым былі пустую укладаюцца, таму зараз Расія спрабуе знаходзіць нейкі іншы механізм. Ну, якія, да? То есть, напрыклад, мы возьмем там Арменію. Ну, ёсць канфлікт з Нагорным Карабахам. Не трэба фінансаваць бюджэт Арменіі, каб яна была ў расійскай арбіце. Сам просто конфликт, и он яе в этом трымае. Да? Можно там, скажем, писаться в конфликт в Венесуэле, выслушать туды невялікую колькасць войскаў, то есть это невялікія нейкія інвестыцыі. Ну и в выніку мець там добрый такі плацдарм, да, для того, каб быць удзельнікам перамоваў, там яшчэ чего-небудзь. Магчыма, нават даць нейкі крэдыт, но але там не вельмі вялікі. И вот это механизм, да, то есть вот укладаешь не шмат, атрымоўваешь, в принципе, добрый плацдарм. Я думаю, вот до Беларуси вот выбудоўваецца паступова некая такая модель, да. Конечно ж, шмат не інвеставаць, але при гэтым думаюць про тое, как вот гэтыя механізмы, інстытуты, якія спалучаюць две краіны, яны самі по сабе уже гарантавалі вот, ну, некія расійскія інтарэсы. Ну і некаторыя іншыя там прапановы агучваліся на гэты конт, што магло быць такім механізмам, то, напрыклад, там база расійская там, да, на тэрыторыі Беларусі. Магчыма, пытанні там звязаныя з уласнасцю на прадпрыемстве. Ну, я не ведаю, это пакуль што, конечно, вельмі спекуляцыя, але вот это паказвае накірунак думкі, да, вот тых людзей, якія робяць расійскую знешнюю палітыку, але все гэтыя варыянты яны не прадугледжваюць істотных інвестыцый, асабліва не падмацаваных нейкімі гарантамі. Я яшчэ вярнуся да расійскіх СМІ. Безумоўна, і даўно гэта вядома, што як беларускія дзяржаўныя СМІ, так і расійскія, яны без узгаднення ці без адмашкі ад куратара адпаведнага, асабліва на там высокіх гасцей, там задзіраць лапу не будуць. А што мы бачым напярэдадні візіта Лукашэнкі ў Маскву? Той же самы адыёзны прапагандыст з НТВ Норкін прайшоўся па Лукашэнку ў сваім эфіры. Гэта сведчанне нечага, ці ўсё ж таки атрымалася сваю пазіцыю выказаць?
Ну, я вот не думаю, что трэба перабольшваць вось все гэтыя словы, якія кажуць расійскія тэлеканалы, там больш яны вельмі розныя, ёсць розныя рэдакцыйныя палітыкі. У лепшым выпадку, напэўна, можна зрабіць вывод, што ну не вельмі задаволены расійскае кіраўніцтва тым, як себе паводзіць Александр Лукашенко. Ці ў кантэксце інтэграцыі, ці, магчыма, нейкіх абавязкаў там па палітычнай рэформе. Ну, але нічога крытычнага, таксама не вядзецца там кампанія дэфамацыі, ну, нейкія такія выпады. Ну, але гэта зноў жа толькі вот такое воблака, да, то есть вот гэта хутчэй трэба ўспрымаць такі як адзін з элементаў, да, такой інфармацыйнай палітыкі, а не тое, што сапраўды адлюстроўвае, скажем, крызіс там в баковых адносінах, ці там, скажем, нейкае кепскае стаўленне до того, что робить Александр Лукашенко. Ну, это такая, ну, беспокоящий огонь, да, есть такий термин, ну, это нечто такое. Как не расслаблялись, короче. Падсумоўваючы вось тэму візіту, такім чынам вы катэгарычна не згодныя з тымі ну, алармістамі, назовем іх так, якія кажуць, што вот сёння вечарам Лукашенко з Пуціным сустракаюцца, а заўтра беларусы ўжо прачнуцца ну, паўночна-заходнім краю, губернии? Ну, я не то, что не верю, я не бачу подставу таким чином сцвярджаць. Все і структурныя фактары, і то, як адбываліся перамовы апошні год, сведчыць пра тое, што гэтага хутчэй за ўсё не будзе. На заканчэнне закрану тэму актуальную тут сярод беларускай супольнасці, асабліва Facebook супольнасці канапных экспертаў з нагоды заявы словаў Зянона Пазняка пра тое, што Захад ну просто абавязаны, каб уратаваць беларусаў, беларускую грамадзянскую супольнасць ад поўнага знішчэння, ну прынамсі замарозіць санкцыі, бо санкцыі не вядуць да знішчэння рэжыма, а толькі яго ўмацоўваюць. Ну і маўляў, трэба такім чынам Захаду ісці на пэўныя там перамовы з Лукашэнкам. Ваша пазіцыя? Это вельмі путаная пазіцыя, якую выказвае Зянон Пазняк. З майго пункту гледжання, да? Таму што адна справа весці перамовы, іншая справа рабіць аднабаковыя саступкі. Што значыць замарозіць санкцыі? Это зрабіць аднабаковыя саступкі. Это пры тым, што бок другі, ну нібыта, нават не праяўляе ніякай цікавасці да таго, каб все гэта, ну, то есть рабіць нейкія саступкі са свайго боку. Да, то есть, в принципе, то, что прапановывае Пазняк, это не подобно на тое, што, дарэчы, некаторыя іншыя, да, беларускія аналітыкі выказваюць часам, і нават беларускія ўлады, што мы мусім прыняць Лукашенко такім, якім ёсць, вось, і мы мусім гуляць па ягоным правілам. Я не ведаю, добра ли это ці кепска, да, гісторыя, конечно, пакажуць. Вось, але сутнасць у тым, што ну все, то есть ён пераможца, ён все кантралюе, таму можа рабіць што захоча. І наша задача толькі зрабіць так, каб ён все-таки нас не ціснуў занадта сильна, ці, скажем, там не вычищаў усіх там, да, хоць захаваў там нейкі суверэнітэт і гэтак далей. Я думаю, што можа быць для асобных палітычных сіл внутры Беларусі гэта ёсць стратэгія, якая, ну, можа працаваць, да? В сэнсе, яны могуць ёй гуляць. Але гэта непрымальная стратэгія, прызначана на дадзены момант для большай часткі таго, што называем пратэсны электарат. Таму што яны хочуць хоць нейкага дыялогу, а не проста аднабаковай здачы, да, капітуляцыі. Ну і тым больш гэта непрымальна, мне падаецца, для еўрапейскай палітыкі, ну, прынамсі, некай ближайшей перспективе, потому что там таксама мысляць крыху по іншымі катэгорыямі, да, то есть вот, ну окей, мы можем пачаць такія перамовы, ну але што вы зробіце, да, то есть трэба уявіць себе, да, ёсць еўрапейскі звяз, якого там 20 триллионов евро этот вот ВВП, в Беларуси это там, ну как бы там в увогуле цяжка параўнаць, да, то есть объемы.
і розніцу, да? Плюс країна, то есть союз, який має там 500 мільйонів насельництва. То есть просто потенціал політичний, економічний і любий інший, він настільки непорівняльний, да, що якби незразумела, то есть чаму гэтае аб'яднанне мусіць рабіць аднабаковыя саступкі ў той сітуацыі, калі контрагент Александр Лукашенко на сабе ніякіх абавязкаў не бярэ і нават не заяўляе пра тое, што ён увогуле хоча гэтага, да? То есть это, ну, как бы, это абсурдно, да? То есть это, прынамсі, трэба, каб беларускія ўлады заявілі, што яны хочуць такую сделки, там, да? Што яны гатовы пайсці на такія саступкі, калі будзе тое. Ну і гэта ўжо ёсць нейкая падстава там для такіх развагаў. А рабіць гэта все аднабакова, ну, как бы, с аднаго пункту гледжання можна сцвярджаць, што гэта зменшыць рэпрэсіі. А з іншых можна сказаць, што это ўзмоцніць рэпрэсіі. Таму што, ну, калі зноў жа ўлада там да Лукашенка адчуе, што няма ўвогуле ніякіх абмежаванняў, рэакцыі, да, на ягоныя дзеянні, то, ну, чаму, скажем так, не дабіць тых, каго не дабілі, просто таму што, ну, как бы так, надзей не будзе там, да. Вот. Таму, как бы, вот у гэтым ягоным выказванні няма адказу на гэтыя праблемы, на гэтыя выклікі, якія зараз пазначылі. Дзякуй вялікі. Ну, это ўжо маладой генерацыі палітолагі, ніякага піетэта перад заслужанымі людзьмі. Ну, я з усім піетэтам, толькі я не зусім приймаю, то есть не зовсім розумів логіки, по якої була сформульована пропанова Зенона Пазняка. Дякую вялікі. Андрэй Казакевіч, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарады і Е-прамовы.